Кожны дзень 7,5 мільярдаў сэрцаў б'ецца ў адным рытме. Усе рухаюцца. Гэта падобна да тарнада, у якім мільгацяць ногі і рукі, усмешкі і слёзы. Адныя ўваходзяць, іншыя выходзяць з багажом у руках. Адныя прыбываюць, спяшаючыся. Іншыя доўгі час чакаюць. Усе людзі маюць чырвоную кроў, аднак усе яны розныя. Кожны мае ў сабе дыханне творцы, ягоны вобраз, ягоны дар. Кожны па-свойму. Адзін у вас настаўнік, а ўсе вы браты, сказаў Езус. Усе мы дзеці аднаго айца, які любіць усіх. Усе мы нарадзіліся дзеля любові. Кожны мае сваю асабістую мару, якая з'яўляецца Божым зернем у зямлі свайго жыцця. Такім чынам, некаторыя затрымліваюцца і глядзяць на іншых позіркам поўным любові. Яны маюць вочы і рукі Бога. Святыя знаходзяцца тут. Іх імёны ніколі не з'явяцца ў газетах альбо ў часопісах моды. Яны не маюць тытулаў і банкаўскіх рахункаў, якім можна пазайздросціць. Аднак яны існуюць і кожны дзень у пакоры робяць малыя, вялікія цуды. Яны не маюць вялікіх багаццяў і мільёнаў праглядаў у сацыяльных сетках. Аднак яны маюць тое, што немагчыма купіць за грошы і падабайкі. Шчодрасць, адкрытасць, пяшчоту і бязмежнае спачуванне іншым. Быць святым якраз азначае клапаціцца пра дабро для іншага і цалкам прысвячаць сабе гэтаму. У кожнага з нас ёсць свае мары. Каштоўны і непаўторны дар, які Бог мае для кожнага з нас. І толькі ты можаш яго адкрыць, развіваць яго, рэалізоўваць і дзяліцца ім. Гэта зерне, кінутае ва ўрадлівую глебу твайго жыцця. І гэта павінна стаць адказным абавязкам, пакліканне да святасці. Рабіць так, каб яно ўзрастала, гэта заданне для ўсіх, каб пабудаваць новы свет радасці і агульнага супакою. Гэта Езус, дарагая моладзь, дарагія бацькі, дарагія сябры і сяброўкі. Абуджаю вас жаданне рабіць у жыцці штосьці значнае. Жаданне крочыць за ідэалам, адмаўляцца ад пасрэднасці. У штодзённай мітусні нашага жыцця заўсёды ёсць хтосьці, хто застаецца без увагі. Хто стаіць на парозе жыцця і чакае новага шчасця. Хто чакае, каб яго хтосьці заўважыў і падзяліўся цеплынёй жыцця. Каб шырока раскрыў абдыбкі, як укрыжаваны, і паўтараў крык Бога. Кахаю цябе, кахаю навекі, кахаю любой цаной. Таму, што святыя маюць вочы і рукі Бога. Выбраць святасць не ёсць немагчымым. Святасць не з'яўляецца факультатыўнай опцыяй альбо мэтай выключнай для некаторых. Яна з'яўляецца жыццём поўным, згодным з планам і дарам Божым. Яна ёсць шляхам, які дазваляе адчуць чалавечую сутнасць, уласную і іншых. Святасць ужо з'яўляецца часткай цябе. Табе толькі неабходна даць ёй час і месца, каб расквітнець. Не бойся забрудзіць свае рукі працай, выкарыстоўваць свой талент там, дзе ты ёсць.
Бо Бог кліче цябе быць святым менавіта там, дзе ты ёсць. Адданасць працы, клопат у адносінах, служэнне іншым, любоў да сям'і. Клопат аб унутраным жыцці – гэта яскравае і штодзённае праяўленне святасці. Дзякуючы святым, мы можам адчуваць святло, якое яшчэ існуе ў гэтым свеце. Кожны з нашых святых, благаслаўлёных, вялебных, слугаў Божых, мае сваю непаўторнасць, якая раскрываецца ў яго асаблівай гісторыі. Сярод іх 46 асобаў гэта маладыя святыя і благаслаўлёныя нашай салезіянскай сям'і. Заклік да святасці па прыкладзе ксяндза Боско захвочвае нас марыць разам з ім пра поўнае шчасце ў Езусе. Жыццё ксяндза Боско было пастаянным адкрыццём Божага плану адносна сябе. Плану багатага на колеры, моцныя лініі і мяккія мазкі, у якім таксама ёсць слёзы, раны і цяжкасці, бяссонныя ночы. Ксёндз Боско зразумеў, што Бог паклікаў яго прысвяціць усё сваё жыццё моладзі. І гэта было ягоным шчасцем. Ён казаў: «Адзінае маё прагненне бачыць вас шчаслівымі цяпер і ў вечнасці. Шчасце – гэта мара кожнага маладога чалавека сёння, заўтра і ў будучыні. Аднак гэта вялікая мара такая далікатная і крохкая, што патрабуе клопату і ўвагі. Часта мы пытаемся, чаму тое, што прыгожае, павінна скончыцца. Свет не можа паабяцаць штосьці назаўсёды. Бог, у сваю чаргу, можа. І цяпер, і ў вечнасці. Гэта яго, Бога, мы шукаем, калі марым пра шчасце. Гэта ён з'яўляецца прыгажосцю, якая так моцна нас вабіць. Толькі ён кахае нас заўсёды, вечна і любой цаной. Гэта дзверы дому ксяндза Боско. Колькі моладзі прайшло праз гэтыя дзверы за 173 гады. Колькі такіх дзвярэй існуе ў свеце. Салезяне прысутнічаюць у 134 краінах. У Манголіі, Папуа-Новай Гвінеі, Мазамбіку, Беларусі, Аргентыне, Шры-Ланцы, Шэлонгу. Усюды. Гэтыя дзверы ўсюды і заўсёды адчыненыя. Там заўсёды ёсць хтосьці, хто вітае цябе з адкрытымі абдымкамі. Уваход у дом ксяндза Боско заўсёды з'яўляецца выключным момантам, ласкай у жыцці тысячаў маладых людзей. Езус казаў хлопцу з Наіну: «Хлопча, кажу табе, устань». Ён не шэпча, але крычыць, каб перакрычаць шум свету. Крычыць, таму што патрабуе цвёрдага рашэння, адвагі, каб жыццё было больш рэалізаваным. Добрыя хрысціяне і сумленныя грамадзяне. Так ксёндз Боско прадставіў гэты моцны заклік Езуса. На гэтым падворку ксёндз Боско глядзеў у вочы Дамініка Савіо. Гэта было спатканне больш вачэй, чым слоў. Просты акт цалкавітага даверу. Я матэрыял, а вы, ксёндз Боско, будзьце краўцом. Таксама і вы, моя дарагая моладзь, з'яўляецеся добрым матэрыялам, як Дамінік Савіо.
Матэрыялам са шматлікімі магчымасцямі, які мае водар будучыні і мараў. Дазвольце шыць з гэтага матэрыялу. Даверце сябе кампетэнтным краўцам, якія, як ксёндз Боско, маці Мазарэлла, Луиджи Варьяра і ўсе заснавальнікі салезіянскай сям'і вырашылі прысвяціць вам сваё жыццё. Адзенне, якое будзе пашыта, стане шэдэўрам святасці ў вачах Бога. Святасць знаходзіцца тут, побач. Яна не з'яўляецца мэтай, якой немагчыма дасягнуць. Не патрабуе закрывацца ад свету, адракацца ад пачуццяў. Не, гэта не святасць. Святасць у тым, каб быць вельмі радасным, таму што маем у сабе вялікую глыбіню. Быць святым значыць жыць у паўнаце, кожны дзень дзівіцца прыгажосці жыцця. Святасць не робіць цябе менш чалавечным, не абмінае крыж. Яна з'яўляецца сустрэчай тваёй, маёй, нашай слабасці з Божай ласкай. Магоны, Безука і Савіо. На гэтых падворках іх суправаджалі ў адкрыванні святасці. Кожны з іх мае сваю асаблівасць і характарыстыку. Гульня, малітва, вучоба, штодзённасць. Гэта каштоўны час, у які ксёндз Боско учыніў найвялікшыя цуды. Святасць — гэта місія на карысць жыцця іншых людзей, як гэта чыніла мама Маргарыта. Гэта патрабуе намаганняў і клопату аб сабе самім, а перадусім аб тых, хто вакол нас. Быць святым азначае ўзрастаць як вялікае дрэва, па якім цячэ жыццядайная Божая кроў, дзякуючы якой з'яўляюцца і дазраваюць асаблівыя плады: любоў, радасць, супакой, цярплівасць, чалавечнасць. Дарагія маладыя, я даў абяцанне Богу, што маё жыццё аж да апошняга ўздыху будзе для вас. Кожную хвіліну майго жыцця я стараўся, каб вы адчувалі сябе любімымі. Нішто не было для мяне больш важным, чым вашае шчасце. Майце адвагу быць шчаслівымі. Быць шчаслівым значыць прызнаць, што варта жыць, нягледзячы на розныя выклікі, непаразуменні і моманту крызісу. Быць шчаслівым — гэта значыць кожную раніцу дзякаваць Богу за цуд жыцця. Быць шчаслівым значыць не баяцца сваіх пачуццяў. Гэта значыць умець прымаць крытыку, нават і несправядлівую. Быць шчаслівым значыць дазволіць стварэнню, якое жыве ў кожным з нас, існаваць свабодна, радасна і проста. Гэта значыць быць сталым, каб сказаць «я памыліўся». Гэта значыць мець адвагу сказаць «прабач мне». Мець адвагу адчуць і сказаць «ты мне патрэбны». Гэта здольнасць сказаць «кахаю цябе». Ніколі не здавайцеся, Бог паставіў каля вас анёла. Ніколі не адмаўляйцеся ад людзей, якіх любіце. Ніколі не адмаўляйцеся ад шчасця, бо жыццё з'яўляецца неверагодным відовішчам. Ксёндз Боско хацеў, каб пад яго вакном рос вінаграднік. Гэта нагадвала яму пра яго зямлю, яго пагоркі, а таксама пра словы Езуса. Каб вінаградная лаза магла развівацца, патрэбна вялікая і моцная падтрымка. Марыя сказала аб гэтым ксёндзу Боско: «Ты павінен быць пакорным, моцным і трывалым». Акурат, як тая вінаградная лаза на сценах Вальдоку, так і мы, укаранёныя ў Езусе праз ксёндза Боско,
і многіх наших святых і благословленных усёй нашай селезянскай сям'і. Спакуса здацца можа быць моцнай, таму што мы не бачым пладоў. Аднак яны працягваюць узрастаць у цішыні. Мы павінны ўмець чакаць нашага сезону, нашага часу, часу надзеі. Вясна заўсёды вяртаецца, час Бога верна прыйдзе. І мы будзем святымі, гэта значыць шчаслівымі ў вечнасці, не паасобку, але разам. Таму што святасць таксама і для цябе, і для цябе, і для цябе, і для мяне, і для нас.